перамовы вядуцца, калі ў цябе ёсць з чым ісці на перамовы. На дадзены момант адзінае, з чым мы можам ісці на перамовы, гэта з падпісанай паперай, дзе будзе там Ціхановская, Латушка, Стрыжак, усе астатнія, пра капітуляцыю. Адзінае, што мы зараз можам прапанаваць рэальна з таго, што мы, уласна, маем. Калі кажаш, што там давайце перамаўляцца пра тое, што мы вось там троху адпусцім санкцыі. Окей, ребят, а вы іх вводзілі? Просто я не заўважыў, калі гэта было. Вводзілі санкцыі еўрапейцы, амерыканцы праз две абсалютна ясныя прычыны. Першае, гэта гібрыдны крызіс міграцыйны, калі Лукашенко гэтых людзей безабаронных выкарыстоўвае як таран, каб прабіваць мяжу. І другі, гэта пірацтва паветранае, якое было зроблена з Ryanair'ем. Давайте будем шчырымі. Нашыя ўнутраныя праблемы – гэта пытанне не першага ўзроўню для еўрапейцаў і амерыканцаў. Яны ў першую чаргу думаюць пра сваю бяспеку. І таму, калі ты выходзіш на нейкія перамовы, і у тебя няма ніякіх козыраў, ну пра што ты будзеш там перамаўляцца?